сюда близко, хорошо? Выходите с лавочек, хоть каникулы, давайте все равно выйдем, придем близко Пана Иисуса. Давайте станем на коленочки, сначала привитаемся все вместе с Panem Jezusem. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Приглашаем еще всех деток сюда в воскресенье. Пан Иисус нас целую недельку ждал, поэтому давайте приходим сюда близко Пана Иисуса. Будем с вами стоять, петь, молиться, каникулы. Подякуем Пану Иисусу за то, что нам дал это время. И стоим тут. Давайте будем все громко петь и молиться.
дай простябеяйца познать, и шлях до Сына покажи. Ты, Дух любови их двоих, верим Тебе во все часы. Богу Отцу хвала завжди, і Сину воскреслому, Утешителю Тебе хвала на вечные веки. Амен. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, во урочистість послання Святого Духа. Менавіта, можна сьогодні казати, сьогодні день народження Костьола. Сьогодні Дух Святий освятив апостолів разом з Марією, і вони вже стали живими свідками воскреслого Пана Ісуса Христа. І це так само знак для кожного з нас, що кожен з нас так само повинен відважно, той, хто приймав Духа Святого, відважно йти нести цього Христа. Апостоли вже нічого не могли стримати. І вони виходили і почали розмовляти на різних мовах, щоб кожен чоловік зрозумів це Боже Слово, цю науку, яку Христос хоче дати для кожного з нас. Тому, дорогі брати і сестри, захочу сьогодні помолитися і просити Духа Святого, як діючи у моїм житті, відкритися на діяння Святого Духа, дати цю можливість йому діяти в моєму житті і дозволити, щоб Бог посилав мене так, як апостолів, до моєї сім'ї, до праці, на учебу, неважно де, але йти і відважно носити це Слово Боже, бути вірним свідком Ісуса Христа, живим свідком Ісуса Христа. На початку нашей святой миши представим доброму Богу наши интенции и просьбы. Я ахвярую эту святейшую ахвяру у интенции подяки за 10 годов життя для кот Дар'ї, просячи доброго Бога об ласці здоров'я, Божого благословення, потребної ласки на кожний день для її, а так само для усієї сім'ї кот. Перепросим теперь Пана Бога за наши грехи. Повідаюся всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, вчинками, занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу Найсвятейшу, завсёды Пану Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, молиться за мене та Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного.
Всевышнего свята, освящай свой костел, и еднаю все племена и народы, наполнил весь свет дарами Духа Святого, и обнови у серцах верных плен Твоей ласки, якою ми отримали на початку вещання Євангелія, про Спана нашого Ісуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе, володарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі настаў дзень пяцідзясятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме юдэі, людзі пабожныя, з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся, і дзівавалі, кажучы, ці ж усе тыя, хто гавораць, не галілейцы, як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся, парфяне і медзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеяй, ды прыезджыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божае. Спашлі, Пане, свайго Духа, і аднаві аблічча зямлі. Спашлі, Пане, свайго Духа, і аднаві аблічча зямлі. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, неслеченные, Пане, Твои справы. Земля наполнилась Твоими створениями. Спашли, Пане, своего Духа, и обнови обличья земли. Ты забираешь их недух, и яны гинуть, и вертаются у свой пыл. Ты посылаешь своего Духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Пошли, Пане, своего Духа, и обнови обличья земли. Нехай слава Пана триває навеки, нехай Пан радується справам своїм, нехай буде мила Йому моя песня, і я буду радоваться у Пану. Спашли, Пане, своего Духа, и обнови обличья земли. Читання послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ніхто не може сказати «Єсус Пан», коли не буде у Духу Святим. Розныя ёсць дары, але той самы Дух. Рознае служэнне, але Пан адзін і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Як цела адно, але мае многа членаў, якія, хоць іх шмат, складаюць адно цела, так і Христус. Бо ўсе мы адным Духам ахрышчаныя ў адно цела. Юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоены адным Духам.
Гэта Слова Божие. Боже, Дух Святый, приди, и небесного спошли, нам светла Твоего струмень, Ойче, убогих поспеши, сердцем правду покажи, и свои дары нам дай, Утешитель сердц людских, наимилейший гостю их, осолода стомленных, odpoczynek zmuczonych i woda dla pragnuчих, утешение плачущих, о святло счастливое, в сердце вглыбь никливое, Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что ж вся растворения, пустота и небытие, что нечисто в нас обмый, что засохло оживи, что поранено зрячи, что в нас твердое схили, скривлено промым чини, холод сердца разогрей, дай Твоим же верным, Божьей ласки певным, семь Твоих святых даров, дай заслугу мужности, вытрывалость верности, дай и радость вечную. Амен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных и запали в их огонь свою любови. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам!» І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, духнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будзе адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Это слово Пана. Миланы Христе Пану, дорогие братья и сестры, можно сказать так, что сегодня заканчиваем великодный период, и сегодняшняя урочистость с посланием Духа Святого – это так само народина для Костёла. Коли Костёл народился у моцы Духа Святого, день, коли апостолы разом с Марией наполнили дарами Духа Святого. И они вышли из вечерника, как обещать Евангелие всем народам.
Гэта свята нагадвае нам пра тую вялікую таямніцу, якая датычыцца кожнага з нас. Дух Святы, дадзены нам у хросце і ўмацаваны ў сакраменце канфірмацыі, жыве ў нас, каб перамяняць наше жыццё і свет вакол нас. Але што гэта значыць для кожнага з нас з паслання Святога Духа? Якую ролю адыгрывае Дух Святы ў маім жыцці? І як мы можам так стаць жывой кнігай Божай, жывым Словам Божым для іншага чалавека? Паспрабую сёння, дарагія браты і сёстры, адказаць на гэтае пытанне. У Дзеях апосталах мы чытаем пра той дзень, калі на апосталаў і на Марыю сабрану па вечарніку зышоў Дух Святы у выглядзе агневых языкоў. Яны, якія раней баяліся, хаваліся за зачыненымі дзвярыма, раптам сталі смелымі сведкамі Хрыста. Яны пачалі гаварыць рознымі мовамі, каб кожны чалавек, які прыйшоў у Іерусалім, мог пачуць пра вялікія справы Божыя на сваёй роднай мове. Гэта быў цуд. Але гэты цуд быў не проста, каб прадэманстраваць моц Божую. Гэта быў пачатак місіі Касцёла, які павінен быў несці добрую навіну па ўсе куткі свету. Дух Святы быў дадзены апосталам не для іх саміх, а для таго, каб яны захавалі гэты дар у сабе. Ён быў дадзены, каб яны ішлі і дзяліліся ім гэтым дарам Духа Святога для іншых людзей. І гэта ж самае датычыць і нас. Калі мы прынялі сакрамент хросту, а потым канфірмацыю, мы таксама атрымалі Духа Святога. Гэты дар не з'яўляецца чымсьці, што мы можам захаваць толькі для сябе. Ён дадзены нам, каб мы станавіліся сведкамі Хрыста ў свеце, праз нашы словы, учынкі і жыццё. Падумайце, дарагія браты і сёстры, якія словы мы усе выкарыстоўваем штодня. Мы гаворым з сем'ямі, сябрамі, калегамі па працы. Мы размаўляем пра будзённыя рэчы, пра надвор'е, пра планы на выхадныя, пра працу ці вучобу. Але ці задумваемся мы над тым, што нашы словы могуць быць напоўнены моцай Духа Святога? Калі мы гаворым з дабрынёй, павагай, спагадай, нашы словы могуць перамяняць сэрцы людзей. Простае слова, якое мы выкажам для другога чалавека. Як ты сябе адчуваеш? Або я дапамагу табе. Можа стаць для кагосьці знакам Божай любові. І сёння ў свеце, дзе так шмат ненавісці, крыўды, падзелаў, нашы словы могуць стаць мостам, які аб'ядноўвае людзей. Уявіце сабе, як бы змяніўся свет, калі б кожны з нас, напоўнены Духам Святым, імкнуўся гаварыць словы, прабачэнні, надзеі і падтрымкі. Гэта не патрабуе вялікіх намаганняў, дастаткова быць шчырым і адкрытым на дзеянне Духа Святога. Дарагія браты і сёстры, глядзіце, кожны з вас дзесьці працуе. Кожны з вас мае сваю працу. Хтосьці вучыцца ў універсітэце, ў школе і гэтак далей. І гэта той момант, дзе мы можам дзейнічаць. Паглядзіце, што зрабілі апосталы, калі атрымалі Духа Святога. Яны адкрылі дзверы і пайшлі, они ўжо не баяліся. Не баяліся жыдоў, не баяліся нікаго. Моц Духа Святога зрабіла так, што яны пайшлі і пачалі дзейнічаць, пайшлі прамаўляць пра Божае Слово, пра навуку Пана Бога. І сёння Господь таксама Дух Святы пасылае кожнага з вас на месца вашай працы, вашай сем'і, а можа да вашых родных, сяброў у школе ці універсітэце, неважна дзе. Дух Святы вас туды пасылае, каб вы абвяшчалі гэту добрую навіну, былі сведкамі з мёртвых пастава Хрыста. Ведаеце, дарагія браты і сёстры, калісьці таксама ў маім жыцці было дзеянне Духа Святога, і гэта таксама паказвае давер Бога, чалавек да Бога. Калісьці я вяртаўся з рэкалекцыі у Азы і купіў ужо сабе білеты, каб прыехаць на Беларусь, да Гродна, але, на жаль, перад маім цягніком які-то цягнік зламаўся. І ўсе мой план, які быў выстроены, што я тут перасаджуся да другога цягніка, тут перасаджу да другога і ўжо буду дома, вечарам ўжо буду дома. Не, так не атрымалася. Усе планы руйнылі. Мусілі мы
павінны былі стаяць, сядзець у гэтым цягніку хіба часоў 5, то і больш. І ўжо дадому не мог вярнуцца. Прыехаўшы да Варшавы, адразу пабег да інфармацыйнага бюро і пытацца, што мне рабіць. Вось я маю білет куплены, але ўжо няма гэтага цягніка, што радэй давець. Яна кажа, ну нічога, зараз пераб'ем гэты білет, і пан можа далей ехаць. Ну я прыхожу, гляжу перабіты білет, прыхожу да пана, які правадніка, пытаюся яго, што мне рабіць, я ўжо не маю больш месца, што рабіць цяпер далей, вось білет ёсць, але няма месца, не ведаю, які ў вагоне трэба сядзець. Ён кажа, адкуль ты? Я кажу, ну з Беларусі. Ён кажа, о, я вельмі люблю Беларусь, пашлі са мной. Пашоў, завёў мяне в аддзельны вагон, дзе сидзеў толькі я і машыніст. І мы разам з ім вярталіся да Беластока. І гэты момант, мы ўсю дарогу ад Варшавы да Беластока мы з ім размаўлялі. Размаўлялі вельмі шмат рэчы, пра Бога размаўлялі. Размаўлялі пра яго крыўду, чаму ён абражаны на пана Бога, што яго жонка не можа зачаць дзіцятка. І гэтак далей. Вось, да чаго я збліжаю вас. Што мы павінны не крычаць, не панікаваць, калі руйнуюцца нашы планы, але адкрыцца на дзеянне Духа Святога, бо Бог цябе цяпер выкарыстоўвае, дае магчымасць праз цябе даць другому чалавеку Бога, пачуць гэтага Бога. І гэта вельмі важна даверыцца ў такіх момантах да пана Бога. Вось яно дзеянне Духа Святога у практыцы. Таму, дарагія браты і сёстры, гэта вельмі важна. Адкрывацца на дзеянне Духа Святога, не зачыняць дзверы. Ніколі не можна зачыняць дзверы перад панам Богам. Бо часамі мы таксама кажам сабе, што вось павінна так быць і так. Я ўжо сабе зрабіў планы на жыццё. Яно павінна быць так. Калі гэтыя планы не будуць дзейнічаць так, як я хачу, ну тады ўсё. Гэты пан Бог не такі, які мне патрэбны. Таму, дарагія браты і сёстры, мы павінны заўсёды адчыняць дзверы перад паном Богам. Не баяцца, не саромецца. Бог вас пасылае у розныя куткі, у розную працу вашу. І мы там даем сведчанне пра пана Бога. Ведаеце, сваім паводзінамі, сваімі размовамі вы можаце як прыняць чалавека, прыцягнуць чалавека да Бога, але таксама можаце аддаліць чалавека ад Бога. Калісьці ў інтэрв'ю Махатма Гандзі, адной дзённікаркі, кажа, што хутчэйшы спосаб збавіцца — гэта кніга Біблія. Ён паказвае, Біблія — гэта інструкцыя аб тым, як стаць добрым чалавекам і як збавіць сябе. І таму пані дзённікарка таксама задала такое пытанне: тада чаму вы не прымеце хрысціянства? Ён кажа, у сваім жыцці я не сустрэў ні адной асобы, якая б жыла бы так, як напісана ў гэтай кнізе. І вось гэта, дарагія браты і сёстры, момант, каб даваць сведчанне. Мы можам як прыняць чалавека, прыцягнуць яго да Бога, можам яго аддаліць. Аддаліць сваімі паводзінамі, сваімі размовамі, крыўдамі і гэтак далей. А Бог нас пасылае кожны дзень, дае гэту моц Духа Святога. Нават калі спрэчка паўстае, памятайце, што кожны з вас атрымаў 7 дароў Духа Святога, якімі трэба карыстацца. Трэба імі карыстацца, прасіць заўсёды ў размове з атэістам чи чалавекам, які далёка ад веры. Заўсёды трэба прасіць, каб Дух Святы цяпер цябе асвяціў. І ты сам не будзеш ведаць, адкуль у цябе прыходзяць гэтыя словы. Адкуль гэта ідзе ад цябе, што ты можаш нешта сказаць пра Бога. Та не заўсёды трэба казаць нават пра Бога у такой размове. Але што ты выслухаў чалавека, што ты яму дапамог, зрабіў першы крок, калі прыйшоў і прабачыў. Кажа, што я прабачаю цябе. Зрабіць першы крок — гэта і ёсць дзеянне Святога Духа. Дарагія браты і сёстры, ці я дазваляю Духу Святому дзейнічаць у маім жыцці? Ці адкрыты на яго дары, мудрасць, розум, мужнасць, пабожнасць? Ці я імкнуся быць сведкам Хрыста ў сваім асяроддзі, у сваёй сям'і, перш за ўсё ў сваёй сям'і, пазней у працы, а толькі пазней у сябрамі. Дух Святы не прымушае нас. Ён запрашае нас супрацоўнічаць з ім. І таму сёння, у гэты вялікі дзень Пяцідзясятніцы, давайце адновім нашу веру ў яго дзеянне. Давайце папросім яго, каб ён напоўніў нас сваімі дарамі, каб мы маглі быць жывымі сведкамі Хрыста.
Няхай Дух Святы вядзе нас, каб мы былі Яго сведкамі ў гэтым свеце, які так патрабуе Яго любові і міру. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога. Послание Духа Святого вознесем наши супольные просьбы до Бога. Молимся за святый костел, каб усіх его верников оживлял Духу воскреслого Христа. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб учение Христа, якое Он несе усім людям, посприяло установлению спокою и мир у свете. Тебе просим. Молимся за тых, хто падчас великодных дзён прыняў сакрамент хросту, каб умацаваныя дарамі Духа Святого яны былі сапраўднымі сведкамі Христа. Тебе просим. Молимся за краіны, дзе хрысціяне сустракаюцца з вялікімі цяжкасцямі ў вызнаванні сваёй веры, каб яны атрымалі падтрымку і суцяшэнне Духа Святого. Тебе просим. Молимся за ўсіх, хто выправіў сваё жыццё на лепшае, каб з Божай дапамогай яны ажыццяўлялі прынятыя пастановы. Тебе просим. Молимся за нас, тут прысутных, каб дарамі Духа Святого мы былі ўмацаваныя ў веры і надзеі. Тебе просим. Помолимся в интенции Святой Мши, в интенции подяки за прожитые 10 годов життя, Адар і Кот, просячи доброго Бога, области здоров'я, потребних ласках на кожний день, Божого благословения и опеки на Святейшей Панны Марии. Тебе просим. Отче, Ты навеки изъядал нас своей любовью, учини, как хвала воскресения Твоего Сына и моц Духа Святого, вели нас до глубейшего познания Твоих таемницев, праз Христа, Пана нашего. Дай нам славы пісню
Молитесь, браты и сестры, как мы вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. Просим Тебя, Отче Небесный, учеников Дух Святый дал нам глубей, зразуметь таємницю харистичної ахвяри и привел нас до полного познания правды, праз Христа Пана нашего. Пан с вами, угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна, гэта справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды сюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты, каб завершыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усынаўлёных дзяцей у Хрысце Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы і вызнаванні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ў ўсім свеце радуецца ўскрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спявае Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святости, у едности з усім Касцёлом, у найсвятейший день Пятидесятницы, коли Дух Святый объявился апостолам у вогненных языках, найперш спашано вспоминаем благословенную завсёды Панну Марию, Маці Бога и Пана нашего Иисуса Христа. Освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта есть тело Мое, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечеру взял келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта есть келих крові Моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита дзеля отпущення грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таемница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, оферуем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой, рассеянный по усім свете. У
удоскональ його у любові разом з папом нашим Леоном, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом і Єбранником, со святими апостолами і всіми святими, які спрадвеку подобалися Тобі, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоєго Ісуса Христа. Раз Христа, с Христом и в Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи споведные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас усього злога, дай ласково супокой дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху і заховані всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийся збавця нашого Ісуса Христа. Пане Ісу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костюла Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. І радайте ближньому знак супокою. Святого
баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пане, не варты, вышел до меня, а скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами, заховай, просим, спасланную нам ласку. Кабзде действенным был у нас дар Духа Святого, а духовный по силах да помог нам досягнуть вечного откупления, раз Христа Пана нашего. Пане Єсу, про заступництво Марії, Маті Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Йосифа, чоловіка да віру, який піковався Тобою після народження. Прошу Тебе в інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить, якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу да його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ти сам гэтаму дитяті предвизначив. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак каралевы супакою, у аўторак каралевы апосталаў, у сераду Маці Божай суцяшальніцы, у чацвер Маці Божай радзіцелькі, у пятніцу Маці Божай з Люрд, у суботу Маці Божай Ларэтанскай, у нядзелю 18 гадзіне каралевы ўсіх святых. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла мы будзем адзначаць заўтра, панядзелак, другі дзень, святочны дзень пасля ўрачыстасці спаслання Духа Святога, свята Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла. Святыя імшы ў нашым касцёле адбудуцца як у звычайны дзень у 8, у 9:30 і у 18:30 будзе святая імша. Таксама ў гэты дзень у цвермах каля цудоўнага крыжа адбудзецца святая імша а гадзіне 18. Шчыра ўсіх запрашаем да ўдзелу ў гэтай урачыстасці. Гэта цудоўнае намоленае месца, дзе калісьці стаяла капліца, якую пабудаваў тагачасны пробач варнай парафіі Гіпаліт Баярунец разам са сваімі парафіянамі. Капліца ў цверамах была добра вядомай з цудаў, якія там адбываліся. Вернікі, молячыся пры крыжы, які знаходзіўся ў капліцы, атрымлівалі асаблівыя Божыя ласкі. Таму хутка гэты крыж пачалі называць і шанаваць як цудоўны. У час пераследу веры у савецкія часы улады капліцу разбурылі, а крыж вернікі захавалі і перанеслі ў Тракельскі касцёл, дзе ён быў да нядаўняга часу. Некалькі гадоў таму нашыя вернікі перанеслі, адбудавалі каплічку, перанеслі туды крыж, і цяпер там можна каля гэтай прыдарожнай каплічцы пры гэтым цудоўным крыжы памаліцца. І кожны год традыцыйна на другі дзень урачыстасці спаслання Духа Святога мы едзем туды, каб выпрошваць патрэбныя ласкі у Бога для нас і для ўсёй нашай парафіяльнай супольнасці. У 18:00 заўтра, калі хто будзе мець магчымасць, сардэчна там запрашаем, каб у цвермах каля гэтага цудоўнага крыжу памаліцца. Будзе магчымасць таксама дабрацца да цверм і вярнуцца да Ліды аўтобусам. Тыя, хто хоча скарыстацца з гэтай аказіі, калі ласка, запрашаем прыйсці пад касцёл на стаянку і будзе чакаць аўтобус, і заўтра а гадзіне 16:30 выедзем туды. 11 чэрвеня перажываем свята святого Барнабы, апостала, 12 чэрвеня свята Езуса Хрыста, найвышэйшага і вечнага святара, 13 чэрвеня ўспамін святого Антонія з Падуі, святара і доктара касцёла. І таксама 13 чэрвеня трывае фацімскае набажэнства. Пачатак набажэнства ў 18:00. Святы ружанец з інтэнцыямі, святая імша складковая ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай. Запрашаем да ўдзелу. А 15 чэрвеня урачыстасць Найсвяцейшай Троіцы. У парафіях Бердаўка і Крупава парафіяльны фэст. Таксама у наступную нядзелю парафіяльную суму, галоўную парафіяльную імшу а 13 гадзіне у нашай парафіі будзе адпраўляць ксёндз-біскуп Уладзімір Гуляй, добра нам вядомы як шматгадовы пробашч і пастыр гэтай парафіяльнай супольнасці. Біскуп Уладзімір будзе 14 чэрвеня адзначаць дзень нараджання, будзе дзякаваць добраму Богу за 50 гадоў свайго жыцця ў Гродзенскай катэдры а 12 гадзіне, а на наступны дзень прыедзе таксама ў нашу парафію
каб разам з намі памаліцца і падзякаваць добраму Богу за заказы свайго юбілею, бо прынамсі добрую палову свайго жыцця ён пражыў у гэтай парафіяльнай супольнасці, і таму ён будзе тут, напэўна, разам з намі. Добра мы ведаем дзякаваць добраму Богу за гэтыя гады. Заахвочваю, мы добра ведаем біскупа Владзіміра як нашага пропавача, заахвочваю прыйсці на гэтую мшу о 13-й гадзіне, каб і за яго памаліцца, але і разам з ім падзякаваць добраму Богу за гэтыя гады супольнага трывання тут на малітве ў гэтым святыні пад яго кіраўніцтвам. З 26 чэрвеня па 4 ліпеня адбудзецца пешая пілігрымка лідабуслаў. Заахвочваем моладзь і не толькі да ўдзелу ў гэтай пілігрымцы. Запісацца можна ў ксяндза Дзмітрыя нашага, ў закрыстай. З 10 па 15 чэрвеня у нашай парафіі адбудуцца канікулы з Богам. Сардэчна ўсіх дзяцей запрашаем, напэўна, будзе вельмі цікава. Таксама на ўрачыстасць Маці Божай Буслаўскай на галоўны фэст плануецца аўтобусная пілігрымка з нашай парафіі. Вялікая просьба тых, хто хацеў паехаць па справах запісу, звяртацца ў закрыстую альбо да пані Тэрэсы ці пані Важаны, добра нам вядомых. Таксама 22 чэрвеня ў гэтым годзе плануем правесці эўхарыстычную працэсію Божае цела па вуліцы Ліды. Больш дакладная інфармацыя будзе дадзена трошкі пазней, аднак ужо цяпер просім запланаваць гэты дзень так, каб быць на ўрачыстай святой мшы, прыняць удзел у працэсіі Божага цела. Гэта выраз нашай веры, сведчанне аб тым, што Ліда таксама з'яўляецца горадам каталіцкім, рэлігійным, горадам, дзе людзі вызнаюць веру ў Хрыста эўхарыстычнага. Заахвочу ўжо цяпер так запланаваць, каб 22 чэрвеня быць на гэтай працэсіі. Дзякую ўсім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякую ўсім за добрую малітву, дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі, малітвай. Вялікі ўсім дзякуй. І, як я ўжо казаў на мінулым тыдні, сённяшні дзень мы вітаем у нашай парафіі супрацоўнікаў Радыё Марыя, нашай беларускага Радыё Марыя, і заахвочваем іх пра некалькі хвілін расказаць, як яно дзейнічае, і нам таксама заахвоціць нас, каб мы запісаліся, скачалі вось гэтае там прылажэнне і слухалі таксама Радыё Марыя. Пахваляны Езус Христос. Мяне клічуць Мацвей, я валантор Радыё Марыя. І сапраўды, як сказаў пробач, я прыехаў распавесці, як скачаць, як паслухаць, як знайсці наша радыё. Але ад пачатку класічна мы пачынаем свае прамовы наступным чынам. А падыміце, калі ласка, рукі, хто хаця б раз чуў пра Радыё Марыя Беларусь, або слухаў. Слухайце, сэрца радуецца. Я бачу, там нават задку вольныя рукі вось так вось падымаюць, то гэта радасна. Вось, але паднялі не ўсе, то не дарма прыехалі. Вінен сказаць, што Радыё Марыя – гэта адзінае каталіцкае радыё, якое вось уже 9-й год нясе Божае Слово слухачам у розных куточках Беларусі. Радыё Марыя намагаецца задаволіць любыя патрэбы каталіцкага сэрца. І акрамя таго, што мы транслюем святую імшу штодзень, у нас ёсць такія касцёлы, які пагадзіліся. Вось, мы молімся на ружанцы ў прямым эфіры, молімся вяночкам міласэрнасці, куды вы, дарэчы, можаце далучаць свае інтэнцыі. Мы гэтак жа сама здымаем культурныя праграмы, дзе распавядаем пра славутых дзеячаў нашай зямлі, або тыя ці іншыя культурныя мерапрыемствы. Вось, акрамя літургіі, у нас ёсць праграма «Голас паклікання», дзе мы апавядаем, як ксёндз, або, хутчэй, ксёндз прыйшоў да жыцця такога, як ён вырашыўся і ягоны Божы шлях. Вось, або адкуль пайшло свята. Б'юся аб заклад, у вас узнікалі пытанні, якіх сорамна запытаць у ксяндза. Раптам ён падумае, што я глупы, або там штосьці на катэхезе не слухаў, то не хвалюйцеся, мы ўсё запыталі, і мы адмысловую праграму, перадачу робім, адкуль пайшло свята. Вось, пра большасць урачыстасцяў можна знайсці на нашым YouTube-канале. Вось, аднак плаўна пераходзячы, у нас няма сваёй FM-хвалі. Але нас можна знайсці ў інтэрнэце, на нашым адмысловым сайце, або на YouTube-канале, дзе ўжо вялікая база нашых праграмаў, і так, у Інстаграме, гэтак далей.
гасцей. У каго ёсць пытанні, як нас знайсці? Я і яшчэ светскі дырэктар рады Марыя Жэня. Вось будзем стаяць на ўваходзе, дапамагаць усім ахвочым, як знайсці наше радыё. Акрамя таго, мы будзем раздаваць улёткі, дзе ёсць усе нашыя кантакты. То не бойцеся падыходзіць, не бойцеся запытвацца, мы не кусаемся. Вось, і вінен сказаць, што працуем не толькі ў інтэрнэце, бо радыё Марыя вось гэтымі вот самымі рукамі стараецца паціху, але аднаўляць святыню Беларусі. Вось, напрыклад, учора была святочная ўрачысцасць у мястэчку Дубрава, гэта пад Мінскам, вось у бок Маладзечна. Там руіны касцёла, якія цяпер трошкі менш падобныя на руіны, трошкі больш падобныя на жывое месца. І дзякуючы працы валанцёраў. Вось. Аднак, як бы я хацеў сказаць вам пра толькі добрае. Вось толькі добрае я, на жаль, не магу, бо прыехаў да вас з просьбай. Радыё Марыя не мае сталага фінансавання, і яно утрымліваецца толькі за кошт ахвяраванняў слухачоў і парафіянаў. І то мы будзем знаходзіцца на ўваходзе вось такімі вось блакітнымі торбачкамі. Калі вы маеце магчымасць, то любая ваша ахвяра пойдзе на утрыманне радыё Марыя. Бо валанцёр, ён можа падняцца а 5 раніцай, а 9 ўжо быць у лідзе, вось штосьці распавядаць, штосьці рабіць бясплатна. Але тэхніка здрадніцкі адмаўляе. Бо як яе не прасі, машынка не хоча ехаць без грошаў. Электрычнасць таксама ісці на валанцёрства не надта хоча. Таму, калі ласціка, запрашаю. Ну і апошняе, што я хочу сказаць, гэта ўжо чыста ад мяне. Вось шмат касцёлаў пабачыў, але найпрыгажэйшыя спевы вось сёння я дуже дзякую. Вось асабліва тых, хто прыходзіў да алтара. Ну, ведаеце, вось шмат касцёлаў наведаў вось за свайго валанцёрскага жыцця. Але вось у лідзе, вось сёння гэты божа літургічны спеў, да яшчэ па-беларуску і так прыгожа. Дзякуй. Дзякуй шчыры. Всё, з Богом. Дякую великие, дорогие братья и сестры, за даросупольную молитву. Примите теперь Божье благословение. Пан с вами. Нехай вас благословит Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покое Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя. Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.